На цэнтралізаваным тэставанні па беларускай мове максімальныя 100 балаў набралі 40 чалавек. А мы па-беларуску і без цэнзуры распавядзём спадарству найважнейшыя навіны дня. У студыі для вас працуе Вольга Старасціна. Запрашаю на аб'ектыў. Гістарычная памылка ўлады ў Беларусі. Што для нас зменіцца з выхадам краіны з усходняга партнёрства? Павышэнне цэнаў на візы не будзе, калі толькі беларускія ўлады уласна не спыняць дзеянні ўжо гэтай дамовы пра спрашчэнне візавага рэжыму. Па капейцы, ужо 19-й раз падаражэла паліва. Это будет толкать наш народ переходить на электромобили. Будем надеяться, что электричество не будет так же дорожать. Сам скраў і сам вярнуў. Распавядзём пра лёс карціны Пікаса за 20 мільёнаў еўраў. Сёння сапраўды асаблівы дзень, поўны радасці, але і эмоцый. На контрсанкцыі афіцыйнага Мінску адрэагавалі ў еўразвязе. У Брюсселі на прыпыненне ўдзелу Беларусі ў праекце «Усходняе партнёрства» адказалі: «Мы ізалюем рэжым Лукашэнкі, але будзем супрацоўнічаць з народам Беларусі». Пра наступствы рашэнняў Еўропы і рэжыму Лукашэнкі Александр Папко. Еўразвяз не будзе ізаляваць беларускага народу. Так, лідары еўразвязу адрэагавалі на пастанову Менску прыпыніць свой удзел у праекце «Усходняе партнёрства». Нягледзячы на рашэнне рэжыму Лукашэнкі прыпыніць удзел Беларусі ва ўсходнім партнёрстве, мы гатовыя працягваць працаваць з беларускім народам для ўмацавання сувязяў, развіцця рэгіянальнай супрацы і развязвання агульных праблемаў. Народу Беларусі, вы можете разлічваць на еўразвяз. Мы салідарныя і падтрымліваем вас. Мы падтрымліваем вашае права абраць свайго прэзідэнта шляхам новых, свабодных і справядлівых выбараў. Рэжыму прэзідэнта Лукашэнкі думайце перш за ўсё пра будучыню Беларусі. Менск таксама прыпыніў удзел у дамове аб рэадмісіі. Згодна з ёю, Беларусь абавязалася прыняць назад мігрантаў, якія незаконна трапілі ў еўразвяз з беларускай тэрыторыі. Гэта было умоваю для заключэння пагаднення пра спрашчэнне візавага рэжыму, які знізіў кошт шэнгенскай візы да 35 еўраў. Ці падскочыць цяпер кошт візаў да 80 еўраў. Еўракамісія можа выступіць з такой ініцыятывай, але ж гэта надзвычай малаверагодна. Зразумела, што еўразвяз разумее, у якой сітуацыі знаходзіцца беларускі народ, і таму гэтае занепакоенне перабольшанае, і павышэнне цэнаў на візы не будзе, калі толькі беларускія ўлады уласна не спыняць дзеянні ўжо гэтай дамовы пра спрашчэнне візавага рэжыма. Беларусь атрымоўвала там значныя крэдытныя рэсурсы на рэканструкцыю беларускіх дарог. І там ёсць іншыя шматбаковыя праекты праз усходняе партнёрства, якія рэалізоўваліся. Той самы там пакт мэраў, там альбо EU for Energy, EU for Environment, дзе Беларусь мела доступ да даволі значных там аб'ёмаў там розных сродках менавіта ў межах усходняга партнёрства. Супраца з еўразвязам гэта не толькі ўсходняе партнёрства. Еўразвяз кансультуе Менск у пытаннях уступлення ў сусветную гандлёвую арганізацыю, дапамагае палепшыць якасць паветра ў гарадах і ўмацоўваць бяспеку АЭС. Еўрапейскі звяз вылучае Беларусі каля 30 мільёнаў еўраў за год. Дзякуючы ім студэнты ездзяць вучыцца па абмене, дробныя прадпрымальнікі атрымліваюць крэдыты на развіццё бізнесу і ўкараненне зялёных тэхналогіяў. Цяпер, паводле Еўрапейскага банку рэканструкцыі і развіцця, грошы змогуць атрымаць толькі не звязаныя з дзяржаваю фірмы. Ёсць мажлівасці беларускім студэнтам без запыту у беларускай дзяржавы, в універсітэтах аплікавацца на некаторыя навучальныя праграмы, нейкія абмены, магістарскія і так далей. Яны застаюцца адчыненымі. Выглядае, што усе іншыя праграмы, якія мелі дачыненне да беларускіх уладаў цэнтральных, рэгіянальных, да універсітэтаў наўпрост, яны ці ўжо перапыненыя, ці могуць быць перапыненыя ў наступныя месяцы. Рашэнне Лукашэнкі не мае юрыдычнай сілы і супярэчыць волі беларусаў, заявіла Святлана Ціханаўская падчас візіту ў Прагу. Яна паабяцала зрабіць усё, каб ва ўсходнім партнёрстве Беларусі рэпрэзентавалі тыя, хто сапраўды мае права гаварыць ад імя народу. Улады Чэхіі, па прыкладзе Літвы, паабяцалі адкрыць у Празе прадстаўніцтва беларускай апазіцыі. Рашэнне пэўных пытанняў знаходзіцца ў руках беларускай дзяржавы, то складана, а не ў руках там
грамадзянскай супольнасці, то складана гэтае пытанне вырашаць без удзелу беларускіх уладаў. Напрыклад, крызіс з мігрантамі, які зараз часткова справакаваны Беларусь. Прыпыненне ўдзелу Беларусі ва ўсходнім партнёрстве не прызнала і Літва. Нелегітымныя лідары не прымаюць такіх рашэнняў, заявіў міністр замежных справаў Габрыэлюс Ландсбергіс. Александр Попко, Белсат. Кантрабанду з Беларусі на 100 тысяч еўра выявілі літоўскія мытнікі. Амаль 30 тысячаў пачак цыгаретаў былі схаваны ў грузавым цягніку, які прыбыў у порт Клайпеды. Зрэшты, незаконна з Беларусі ў Літву трапляюць не толькі цыгареты. Літоўскія ўлады паведамляюць пра чарговыя выпадкі нелегальнай міграцыі. Пра кантрабанду на дзяржаўным узроўні Міхаіл Прановіч. Толькі за мінулыя сотні літоўскія памежнікі затрымалі 13 нелегальных мігрантаў, якія мінулі літоўскую мяжу з тэрыторыі Беларусі. Усяго з пачатку года памежная служба Літвы затрымала 600 такіх асобаў. Гэта амаль у 7,5 разоў больш, чым за ўвесь мінулы год. Я думаю, што мяжу не абараняюць, таму ім так лёгка сюды прыйсці. Мне не здаецца, што калі б мяжу абаранялі, ім было б лёгка гэта зрабіць. Лично мне это не очень нравится. Я против этого. Гэта жахліва, калі адна краіна дазваляе нелегальным мігрантам ісці ў іншую. Калі дзяржава гэта заахвочвае, але мне не здаецца, што гэта праблема менавіта Літвы, бо яны не застануцца ў нас, а пойдуць далей. Напярэдадні ў беларускім МЗС заявілі пра аднабаковы выхад з пагаднення аб рэадмісіі з еўрапейскім звязам. Гэта значыць, што ўлады Беларусі больш не будуць прымаць замежнікаў, якія незаконна трапілі ў еўразвяз праз Беларусь і мусяць быць дэпартаваныя назад. Улады Літвы гэтае рашэнне прызнаваць адмовіліся. У той жа час улады Беларусі свайго дачынення да павелічэння плыні нелегальных мігрантаў на мяжы з Літвою не прызнаюць. Хоць у траўні ў адказ на ціск і санкцыі еўразвязу Александр Лукашенко пагражаў захаду, цытата: «Мы спынялі наркотыкі і мігрантаў, цяпер будзеце самі іх есці і лавіць». Пасля неаднаразова вяртаўся да тэмы. Вы нас информационно душите, методично и коллективно, рушите, пытаетесь убить нашу экономику и ждете, что мы будем тратить сотни миллионов долларов, как и прежде, на защиту ваших геополитических интересов. Только безумцы могут так думать и рассчитывать на нашу поддержку. У Камітэце нацыянальнай бяспекі і абароны Літвы заявілі, што не вераць у такія супадзенні і ў іх дастаткова фактаў, каб даказаць дачыненне рэжыму да павелічэння міграцыйных хваляў у Літву. Очень тоже интересная корреляция, что многие из них куда-то теряют свои документы, потому что они ведь не прилетают в Беларусь без документов, но к нам они уже попадают как-то без документов. Значит, тоже режим в этом имеет руку. У камітэце дадалі, што дзеянні Лукашэнка не перашкодзяць Літве і далей прымаць беларусаў, якія бегуць ад рэжыму. Міхаіл Прановіч, Белсат. Журналіст, блогер, пісаў з дамоў відэа на грамадска-палітычныя тэмы. Арыштавалі, катавалі. Цяпер палітычнага вязня Мікалая Дзядка судзяць. Падсудны хадайнічаў, каб да ягонай абароны дапусцілі бацьку, юрыста Александра Дзядка. Суд просьбу адхіліў. Падрабязней пра гэты ды іншыя судовыя працэсы дня Ірына Дарафійчук. Цалкам не прызнаў абвінавачванняў паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. У Менскім гарадскім судзе Анастасія Папко пачала разглядаць справу Мікалая Дзядка. На думку бацькі палітычнага вязня, абвінавачанне не грунтуецца на бясспрэчных доказах. Каких-либо, скажем так, внятных, конкретных обвинений, на мой взгляд, не прозвучало. То есть все, грубо говоря, притянуто за уши, все весьма умозрительно. То есть какие-то преступления, которые якобы совершал мой сын, они выглядят очень, скажем так, убого и бездоказательно. Блогера і журналіста, актывіста анархісцкага руху Мікалая Дзядка вінавацяць у арганізацыі закалотаў, незаконным выкарыстанні зброі ці выбуховых рэчываў і ў закліках да дзеяннях, што пагражаюць нацыянальнай бяспецы. Яго могуць пакараць 7 гадамі зняволення. Он очень грамотно изъясняется, интересно о политике, о истории. Поэтому, коктейли, я не думаю, что они вообще там имели место в его ситуации. Те, кто этим занимается, они не будут никогда афишировать это. И они не будут настолько популярны, скажем так, да,
Николай, вот он был достаточно известен, я считаю, в Ютубе, в Телеграме, поэтому буду за это его преследовать. Мікалая Дзядка затрымалі летась у лістападзе на здымнай кватэры. Моцна збілі, распылілі ў вочы пярцовы газ і знялі для відэароліку Міністэрства ўнутраных справаў. К какой субкультуре относишься? Отношусь к анархистскому движению. С какого года? 2003-го. Раней актывіст ужо быў у зняволенні. У 2011-м яго пакаралі 4,5 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму, нібыта за напад на амбасаду Расіі ў Менску. Вызвалілі яго ў 2015-м разам з іншымі палітвязнямі. Цяпер Міколу Дзядка неаднаразова змяшчалі ў карцар. Ён паведамляў пра адсутнасць неабходнай медычнай дапамогі ды абмежавання ліставання. Аб праблемах са здароўем іншага палітычнага вязня Дзяніса Івашына паведаміла ягоная маці. У карцары гарадзенскай турмы ў яго здарыўся сэрцавы прыступ. На следующий день, после как ему было плохо, когда его выпустили уже из карцера, его повели на консультацию или на осмотр врача, именно кардиолога. В тюрьме кардиолога нет. Может быть, повезло так, что его тут же осмотрел кардиолог, сделали электрокардиограмму, переписал лекарства, которые посчитал необходимым. И вот на данный момент ситуация стабилизировалась. Сэрцавы прыступ у Дзяніса Івашына, які раней не меў ніякіх праблемаў са здароўем, мог здарыцца, на думку маці, або праз пастаянны стрэс, або праз умовы ўтрымання ў спякотнай цеснай камеры без свежага паветра. Інфармацыю пра цяперашні стан здароўя сына жанчына атрымала ад намесніка начальніка турмы. Спаткання з сынам Людміла Івашына дамагаецца ўжо 4-й месяц. Ірына Дарафейчук, Белсад. У сталічным аэрапорце затрымалі незалежную экспертку ў галіне дзяржаўнага кіравання Тацяну Кузіну у сувязі з заведзеную крымінальную справай. Цяпер Тацяна Кузіна ў ізалятары часовага ўтрымання на Акрэсціна. Тацяна збіралася ляцець начным рэйсам у Тбілісі. Яе затрымалі падчас праходжання пашпартнага кантролю. Тацяна Кузіна – экспертка Беларускага інстытуту рэформы і трансфармацыі публічнага адміністравання, сябра рады і сузаснавальніца школы маладых менеджераў публічнага адміністравання СІМПА. Затрыманне Тацяны праваабаронцы называюць чарговым ударам па беларускай грамадзянскай супольнасці. Беларусь пазбавілі права ладзіць чэмпіянат свету па спартовай хадзе. Гэтак пастанавіла Рада сусветнай лёгкай атлетыкі. Сярод прычынаў пераносу чэмпіянату з Беларусі нявызначанасць вакол дыпламатычных дачыненняў і абмежаванне міжнародных паездак, накладзеных на Беларусь. Спаборніцтвы павінны былі адбыцца ў Менску на лета ў красавіку. Цяпер арганізатары вядуць перамовы з іншымі краінамі ў справе правядзення чэмпіянату. А Еўразвяз ужо ў пачатку ліпеня можа прыняць 5-й пакет санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі, распавёў грамадскі дзеяч і кіраўнік беларускага свабоднага тэатру Мікалай Халезін. Брюссель ужыве абмежаванні, калі сітуацыя з правамі чалавека ў нашай краіне не палепшыцца. Тым часам колькасць палітычных вязняў сёння павялічылася на 6 чалавек. Цяпер за кратамі па палітычных матывах 526 асобаў. Падаражэла паліва. Сёлета гэтую фразу мы кажам ужо 19-й раз. Калі падаражае 20-й, то бензін і дызель будуць каштаваць роўна 2 рублі. А што яшчэ даражэе разам з палівам, распавядзе Ігор Станкевіч. Толькі за гэты год цэны на паліва ў Беларусі павышаліся 19 разоў. Агулам за паўгода яны ўзраслі больш як на 10%. Цэны на бензін і салярку штурхае ўгару рост сусветных коштаў на сырую нафту. Але гэта не адзіная прычына падаражэння, лічыць эканамічны аглядальнік Станіслаў Івашкевіч. Галоўная прычына, чаму даражэе паліва, гэта тое, што скарачаецца расійская нафтавая субсідыя з-за падатковага манеўру. І па-другое, што ў любым выпадку нават той субсідыі, што застаецца, ўжо не хапае беларускай эканоміцы, каб стрымліваць крызісныя праявы. Таму беларускія ўлады ўсё больш і больш мусяць набліжаць кошт паліва да сусветных коштаў, хаця да гэтага яшчэ не так блізка. Сёння 98 бензін каштуе 2 рублі 21 копейку, 92 – 1 рубель 89 копеек, 95 бензін і дызельнае паліва – 1 рубель і 99 копеек. Монополіст Белнафтахім апошні раз павышаў цены на 1 копейку у минулый четверг. Дорожает и дорожает. А что от нас, от водителей, зависит? От водителей не зависит ничего. Да. Ну как-то это же не только с бензином связано, совсем, с ценами на продукты. У нас все дорожает. Тоже, конечно, недоволен. Каждая копейка сказывается, потому что, учитывая, что приходится заправляться достаточно часто,
Вот, это ощутимо, каждая копейка ощутима. Нефть дорожает очень серьезно, хотя у нас с нефтью ничего не связано, поэтому, но тем не менее дорожает. Падаражэнне паліва цягне за сабою рост інфляцыі. Сёлета за 5 месяцаў кошты на тавары ды паслугі ў Беларусі выраслі больш як на 9%. Пры прагнозе ўраду 5% за ўвесь год. Відавочна, што гэта будзе спрыяць разгону інфляцыі, ну, а разгону інфляцыі ў Беларусі таксама будуць спрыяць і іншыя захады, у прыватнасці захады дзяржавы па падтрымцы дзяржаўных прадпрыемстваў, а таксама верагодная неабходнасць у выпадку патрэбы надрукаваць грошы, каб купіць больш долараў, каб закрыць дзіркі па пагашэнні замежнай запазычанасці. У гэтым і наступных гадах эканамічны рост Беларусі складзе не больш за 0,5%. Гэта найменшы паказальнік у цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, прагназуе Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця. Эксперты банку падкрэсліваюць, што праз заходнія санкцыі аднаўленне эканомікі Беларусі бліжэйшым часам малаверагоднае. Ігор Станкевіч, Белсат. А зараз прыклад таго, чым павінны займацца спецслужбы. Дзякуючы іх дапамозе, паліцыі Грэцыі ўдалося знайсці карціны Пікаса і Мондрыяна. Іх скралі з нацыянальнай галерэі ў Афінах 9 гадоў таму. Тады гэтую падзею назвалі рабункам стагоддзя. Карціну Пікаса коштам 20 мільёнаў еўраў знайшлі ў рове. Карціна Пікаса мае асаблівую ўвагу і каштоўнасць для грэцкага народу, бо вялікі мастак прысвяціў яе барацьбе грэкаў супраць фашыстаў ды іхных саюзнікаў. Карціна мае рукапісны надпіс творцы, прысвечаны грэцкаму народу. Вось чаму было немагчыма, каб карціну не толькі прадалі, але і каб яе выстаўлялі дзе-кольвек яшчэ. Жаночую галаву Пікаса і млын Мондрыяна знайшлі ў горадзе Кератэя. Іх схаваў 49-гадовы грэк, якога лічаць адным з 2 удзельнікаў крадзяжоў. Карціну «Жаночая галава» Пікаса напісаў у 1939 годзе і пасля падарыў Нацыянальнай галерэі Грэцыі. На другім баку мастак напісаў «Грэцкаму народу, даніна павагі ад Пікаса». Абедзве карціны вернуцца ў Нацыянальную галерэю ў Афінах, якая ўсе гэтыя 9 гадоў была на рамонце і адкрылася сёлета ў сакавіку. Яшчэ больш інфармацыі пра сённяшнія падзеі чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. У нашых сацыяльных сетках глядзіце на YouTube-канале Белсат Ньюс, а ў тэлевізары праз спадарожнік і мабільны дадатак Смарт ТВ. Дзякуем, што вы з Белсатам. На гэтым завяршаю выданне аб'ектыву і развітваюся з пажаданнямі ўсяго самага добрага. До сустрэчы!